Злачынная група крала грошы з картак беларусаў. У Менску зноў гавораць пра таямнічую Лену. Не стала сімвалу цэлай эпохі. Навошта Лукашенко вярнуў каткавец? Актуальнае папярэджанне ад мадзяра для дальнабойнікаў, якім будзе надвор'е ў выходныя і прыгоды хатняга папугая, з падлагойску якога знайшлі ажно ў Ждановічах. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Пасля аварыі, якая пакінула Жлобін без вады, водазабеспячэнне ў горадзе аднавілі. Паводле тэлеграм-каналу жлобінскага райвыканкаму ідзе запаўненне водаправоднай сістэмы. Пры гэтым аварыйна-адлаўленчыя працы працягваюцца. Пра аварыю сістэмы водазабеспячэння стала вядома каля 5 раніцы 9 ліпеня. Для людзей быў арганізаваны падвоз пітной вады, па якую паўсталі чэргі. Паводле МНС, праз няспраўнасць без вады засталіся горад Жлобін, а таксама вёскі Саланое, Кастрычнік і Грабск. Ратавальнікі адпампоўвалі ваду на водазаборы, а таксама падвозілі ваду для тэхнічных патрэбаў цэнтральнага раённага шпіталю. Сябры, будьце пільныя. У Бабруйскім раёне 68-гадовая жанчына загінула падчас працы па гаспадарцы. Паводле следчага камітэту пенсіянерка адна пілавала дошкі балгаркай. Калі дачка вярнулася з поля, яна знайшла маці без прыкметаў жыцця з глыбокай ранай на назе. Судова-медычная экспертыза устанавіла, што жанчына параніла правую галёнку, пры гэтым была цалкам разарваная задняя вялікая артэрыя. Непасрэднай прычынай смерці стала вострая страта крыві. Алкаголю ў арганізме жанчыны не выявілі. У Менску на праспекце Дзяржынскага кіроўца легкавіка ўрэзаўся ў дарожныя блокі ў зоне рамонту. Аварыя адбылася на развязцы з вуліцы Алібегава, дзе з-за дарожных працаў закрытая левая паласа руху. На відэа бачна, што ўчастак загадзя пазначаны часовымі дарожнымі знакамі. Хуткасць паслядоўна абмежавана з 70 да 60, а затым да 40 км за гадзіну. Кіроўца БМВ паспявае перабудавацца, а Volkswagen, які рухаўся за ім, рэзка тармозіць, але пазбегнуць сутыкнення ўжо не можа. Ад удару аўтамабіль падкідвае, аднак, на шчасце, ён не кранае машынаў, якія ехалі па суседняй паласе. Яна вярнулася, а можа, ніколі і не знікала. У Менску зноў загаварылі пра так званую Лену 20 рублёў. Працаўніца адной з кавярняў апублікавала ў сацсетках фота наведніцы, якая сышла, не аплаціўшы рахунак. У каментарах пішуць, што пазналі жанчыну, якая ўжо шмат гадоў падманвае як асобных людзей, так і цэлыя ўстановы. Першыя гісторыі пра Лену з'явіліся яшчэ ў 2016 годзе. Паводле сведчанняў працаўнікоў кавярняў, жанчына замаўляе ежу і напоі, а пасля знаходзіць прычыну адысціся і не вяртаецца. Іншыя распавядаюць, што яна прасіла ў незнаёмцаў 20 рублёў нібыта на таксі або дапамогу, абяцаючы вярнуць грошы пазней. У 2023 годзе яе затрымлівала міліцыя, аднак пазней паведамлялі толькі пра адміністрацыйную адказнасць. Сама жанчына ў інтэрв'ю медыям адмаўляла абвінавачванне і сцвярджала, што вярнула ўсе пазычаныя грошы. Таксама яе крыўдзіла міліцэйская фармулёўка «беспрацоўная гамяльчанка». Лена запэўнівала, што жыве і працуе ў Менску з 2013 года. Аднак цяпер жыхары, напрыклад, Новай Баравой, скардзяцца, што жанчына спіць у іх пад'ездах і карыстаецца агульнай душавой і прыбіральняй. У любым выпадку відавочна, што жанчына ў няпростай жыццёвай сітуацыі, застаецца толькі спадзявацца, што яе жыццё зменіцца да лепшага. У Менску засудзілі 56-гадовага прадпрымальніка Олега Каспяровіча паводле артыкулу аб адмаўленні генацыду беларускага народу. Падставаю зрабіўся каментар у сацыяльнай сетцы Трэц. Мужчына напісаў, што сумняваецца ў існаванні нацысцкага плану ОСТ як этапу генацыду і назваў яго савецкай выдумкай, бо не знайшоў арыгінальнага дакументу. У хуткім часе яго затрымалі працаўнікі губазіку. Да суда мужчына заставаўся ў следчым ізалятары. Суд прызнаў Каспяровіча вінаватым і прызначыў пакаранне ў выглядзе хатняй хіміі. Раней мужчына займаўся паліграфічным бізнесам, жыў і працаваў у Францыі, а пасля вяртання ў Беларусь працаваў у сферы інтэрнэт-маркетынгу. 21-гадовага жыхара Берасцейскай вобласці абвінавачваюць у стварэнні групы, якая крала грошы з банкаўскіх рахункаў прадаўцоў у інтэрнэце. Паводле звестак МУЗ, хлопец уцягнуў у злачынную групу ажно 24 асобы. Яе ўдзельнікі шукалі на інтэрнэт-пляцоўках аб'явы аб продажы тавараў і звязваліся з прадаўцамі. У працэсе размовы яны сцвярджалі, што прыехаць па пакупку самі не могуць, прасілі аформіць дастаўку і адпраўлялі ахвярам
фішынгавыя спасылкі. Як толькі даверлівыя грамадзяне пераходзілі па іх і ўводзілі рэквізіты, хакеры атрымлівалі поўны доступ да банкаўскіх рахункаў і імгненна спісвалі зберажэнні. Міліцыянтам вядома пра 7 пацярпелых, але расследаванне працягваецца. Завялі крымінальную справу за махлярства, здзейсненае арганізаванай групай. Фігурантам пагражае да 12 гадоў пазбаўлення волі. Навошта Лукашенко вярнуў на службу мемную чыноўніцу Надзею Каткавец? Палітычны аглядальнік Юрый Дракахруст лічыць, што гэта не прыкмета шырокіх пераменаў, а хутчэй разавае вяртанне старых правераных кадраў. Эксперт мяркуе, што пасада інспектара ў Магілёўскай вобласці гэта, так бы мовіць, гасударавы вочы, каб прыглядаць за тым, як робяць справы. Гэта сістэма лукашэнкаўскага шматфактарнага кантролю, калі чалавекам кіруе лінія адміністрацыі, але ёсць яшчэ асобны кантроль да таго ж КДБ і КДК. Эксперт таксама звяртае ўвагу на прызначэнне былога намесніка старшыні КДБ Дмітрыя Рэўцкага памочнікам інспектарам у Менску. Імаверна, што пераход сілавікоў на цывільныя пасады дазваляе пашыраць іхны ўплыў і сувязі ў дзяржаўным апараце. Лукашенко фактычна ўмацоўвае сувязі чэкістаў з усімі астатнімі і цяпер, і на будучыню. Магчыма, ён мяркуе, што калі і аддаваць каму ўладу, то лепш гэтым хлопцам у пагонах з КДБ, кажа Дракахруст. Ён таксама адзначыў, што апошнім часам на гучныя пасады прызначаюцца даволі маладыя людзі ва ўзросце да 50-60 гадоў, што сведчыць аб адносным амаладжэнні вертыкалі. Папярэджанне, якое будзе актуальным і для беларускіх дальнабойнікаў. Тых, якія, магчыма, падумваюць пагадзіцца на рызыкоўную працу, што прапаноўваюць расейцы. Камандуючы сіламі беспілотных сістэмаў Збройных сілаў Украіны звярнуўся да расійскіх кіроўцаў цяжкавікоў, якія перавозяць грузы на акупаваных тэрыторыях. Расійскі дальнабойшчык, лаві не кітайскае папярэджанне. Не суньце за стырно фуры па сухапутным калідоры ў Крым у пошуках доўгага рубля, нават калі спакушаюць патройным тарыфам. Твой фурык – законная вайсковая цэль на акупаванай тэрыторыі. Твае шлёпанцы расплавяцца разам з педаллю газу. За апошні тыдзень гэта ўжо паспыталі больш за 360 кіроўцаў – Дзімонаў, Лёхаў, Сярогаў. Украіна заяўляе пра рэзкае ўзмацненне ўдараў па расійскай вайсковай лагістыцы. Паводле падлікаў сінт-аналітыкі, за першы тыдзень ліпеня па расійскіх грузавіках забеспячэння зафіксавалі больш за 240 удараў, з якіх каля 80 прыйшліся на бензавозы. Да таго ж наносяцца перыядычныя ўдары па расійскіх паліўных танкерах у Азоўскім моры. Сумная навіна. Не стала сапраўднай легендай поп-року Боні Тайлер. Валійская спявачка, вядомая сваім непаўторным хрыпатым голасам і сусветным хітом «Total Eclipse of the Heart», пакінула свет у Партугаліі на 76-м годзе жыцця. Вядома, што пасля экстраннай аперацыі на кішэчніку яна некалькі месяцаў прабыла ў цяжкім стане і ў выніку памерла ў рэанімацыі. Адзначу, што для мяне асабіста творчасць Боні Тайлер – гэта музыка, на якой я рос, чулівыя асацыяцыі з юнацтвам, першымі дыскатэкамі ў школе і першымі павольнымі танцамі, ды музычнымі зборнікамі на касетах пад назваю «Love Ballads». А ў вас, сябры, як было? Сапраўднае імя артысткі Гейнар Гопкінс. Яна нарадзілася ва Уэльсе, а сусветную славу здабыла ў 1983 годзе пасля выхаду «Total Eclipse of the Heart», якая ўзначаліла чарты ў ЗША і Вялікай Брытаніі і зрабілася адною з самых вядомых песень, сапраўдным гімнам эпохі 80-х. За больш як паўстагоддзя на сцэне Боні Тайлер тройчы намінавалася на прэмію Грэмі, рэпрэзентавала Вялікую Брытанію на Еўрабачанні, а ў 2023 была узнагароджаная ордэнам Брытанскай імперыі. Шчаслівы фінал амаль тыднёвых пошукаў, што стаў магчымым дзякуючы неабыякавасці беларусаў. Дадому вярнуўся папугай Сцеша, які знік у Лагойскім раёне. За гэты час птушка паспела здзейсніць сапраўднае турнэ ад вадасховішча Вяча праз Зялёны Луг і Даждановічаў. Фінал падарожжа аказаўся нечаканым. Мясцовыя жыхары патэлефанавалі гаспадарам і паведамілі, што бачылі папугая на агародзе, дзе той з апетытам ласаваўся вішнямі і часныком. Пасля некалькіх гадзін пошукаў Сцешу ўдалося злавіць. Птушка была стомленая і галодная, але цяпер ужо гадаванец дома ў бяспецы. Гаспадары ж шчыра дзякуюць усім, хто дапамагаў шукаць уцекача і не губляў надзеі. У выходныя амаль па ўсёй Беларусі будуць ісці дажджы, месцамі прагрымяць навальніцы. Пры гэтым стане крыху цяплей, чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'е. Мінімальная тэмпература ўначы складзе 8 градусаў цяпла, максімальная ў дзень 25.
На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Давайце разам пашыраць прастору аператыўных і незалежных навінаў. Бывайце!